Фонды солідарнасці гэта махлярскія структуры, якія выкарыстоўваюць сродкі простых грамадзян на ўласныя патрэбы, а тых, хто разлічвае на іх, пакідаюць без дапамогі. Гэтак сцвярджаюць дзяржаўныя СМІ. Аднак нараканні гучаць і з боку простых грамадзян, перадусім тых, хто ўжо выехаў за мяжу. А як насамрэч? Сёння мы пагаворым з былой супрацоўніцай Байсолу, якая стала зоркай дзяржаўнага тэлебачання пасля таго, як абвінаваціла кіраўніка фонду ў махлярстве ды крадзяжы. Пагаворым мы таксама і з самім кіраўніком фонду. Пра працу фондаў салідарнасці, а таксама пра тое, як жывуць лідары апазіцыі простыя беларусы за мяжой, наш сённяшні выпуск перадачы «Шчыра кажучы». Команда фонду жила у добрых гостиницах у Вильнюсе, там Хилтон, Рэдисон, а люди у той час не атрымлівалі ніякай дапамогі. Былі людзі, якія вельмі хацелі зрабіць так, каб праграма рэлакацыі была асноўнай у нашым фонде. Я обращался в фонд Байсол. Они требуют какие-то чеки о заработной плате. Говорю, народ, очнитесь, человек до страны, какие чеки? Выглядае, што ўлады Беларусі засакрэцілі звесткі пра міграцыю ў статыстыцы, апублікаванай Еўразійскім эканамічным звязам у графе «Міжнародная міграцыя». Толькі насупраць Беларусі няма ніякіх лікаў. Імаверна, гэтых звестак нашай краінай не перадалі. Але раней у МУС паведамлялі, што ў верасні-кастрычніку, то бок пасля прэзідэнцкіх выбараў з Беларусі з'ехалі 13,5 тысяч асобаў. Вось такім элементам, які замяшчае фізічнае вынішчэнне, з'яўляецца прымусовая міграцыя беларусаў, інтэлектуальных, перш за ўсё, ресурсаў беларускага грамадства. Такім чынам улады будуць імкнуцца знішчыць інтэлектуальны супраціў у сваёй краіне, бо фактычна для Лукашенка няма значэння, у якім накірунку, у якім стане будзе беларуская гаспадарка і будзе беларускае грамадства. Ягоная асноўная цэль знішчыць менавіта вось тую актыўную частку беларускага грамадства, якое асмелілася выступіць супраць ягонай улады. Сярод эмігрантаў апынулася зорка пасля выбарчых дэманстрацыяў Інна Зайцева, якая праславілася дзякуючы сваёй шлюбнай бел-чырвона-белай сукенцы. Яскравая Меншэнка была на шматлікіх сталічных акцыях, але ўпершыню яе затрымалі ў горадні, куды яна прыехала падтрымаць рабочых аднаго з мясцовых заводаў. Цяпер Інна Зайцева ва Украине. Была непосредственная угроза со стороны милиции, точнее вежливое предупреждение о том, что если я не успокоюсь, то найдут с кем посидеть моим детям. На следующий день был арестован мой муж, и у нас была с ним такая договоренность, что если его арестуют, я должна как можно быстрее с детьми уехать, чтобы он мог спокойно себя чувствовать, не переживать за нас. Он уже давно на свободе, вот тогда и после 13 суток он отсидел, его выпустили. Он приезжает то сюда, то в Минск. За ўдзел у паслявыбарчых дэманстрацыях Інну Зайцеву ў суме аштрафавалі на 5000 рублёў для таго, каб іх аплаціць. ВЧБ невесты звярнулася ў фонды. Все эти штрафы за фотографии журналистов, которые публиковали их в СМИ. То есть любая фотография свидетельствовала о том, что я была на несанкционированном массовом мероприятии и являлась протоколом. Ну, например, фотография перед Гродно-Азотом, на которой изображена только я и здание Гродно-Азот. Эта фотография была размещена в СМИ, и судом расценилась сама фотография как несанкционированное массовое мероприятие, а именно одиночный пикет. Она обошлась мне в 675 белорусских рублей. Это около $250. Половину суммы, а именно 3000 белорусских рублей, мне перечислил фонд BuyHelp. Остальную часть еще не выплатили, но мы подготовили все документы к этому. Фонд «Наш дом». Фонды, створаныя пасля выбараў, да іх кіраўнікі не раз рабіліся фігурантамі скандалаў. Галоўныя прэтэнзіі, што, маўляў, той жа Байсол кідае беларусаў, а яго кіраўнік Стрыжак крадзе народныя грошы. Гэтую тэму актыўна раскручвалі дзяржаўныя тэлеканалы. Адной з інфанагодаў сталася заява былой працаўніцы Байсолу Светланы Галузы пра махлярскія схемы фонду. Господин Стрижак еще не успел оправиться от удара Мартыновой, как прилетел новый и снова в телеграм-канале «Штаб Аношка». Рассказать правду решилась его бывшая личная помощница. Меня зовут Светлана. До вчерашнего дня я работала личным ассистентом руководителя фонда солидарности Байсол Андрея Стрижака.
В последнее время в личные сообщения фонда в Instagram и Facebook приходило очень много недовольств от людей, которые не получили помощи, хотя имели на нее полное право. Я больше не хочу иметь никаких дел с фондом солидарности бойцов. Я не хочу быть причастна к вранью, обману и мошенничеству. Дзяржаўныя медыа пачалі масава рэтрэнсляваць гэтае відэо, хоць з самой галузай ніхто з іх не звязваўся, распавядае яна. З тэлеканалаў кшталту БТ, АНТ са мной ніхто з гэтых тэлеканалаў ніяк не звязваўся. Мне ніхто не пісаў наконт вось таго, каб я там камусьці штосьці там дапамагала з якойсьці інфармацыяй. Ніхто да мяне не звяртаўся. Да сярэдзіны 2020 года Святлана Галуза працавала ў выдавецкім доме «Беларусь сегодня». Яшчэ да выбараў яна з'ехала ва ўкраіну, а потым уладкавалася ў BYSOL. Са словаў дзяўчыны, дапамагала адказваць на асабістыя паведамленні на старонцы фонду ў Фейсбуку, адказвала на каментары, дамаўлялася з журналістамі на інтэрв'ю з Андрэем Стрыжаком. За сваю працу атрымлівала грошы. Мне прыходзілі вельмі розныя сумы. Напрыклад, 22 верасня я атрымала 727 евро. 1 кастрычніка атрымала 445 евро. 5 кастрычніка мне прыйшло 1200 евро, але гэта было з адзнакай, што гэта на аренду жылля. Потым 3 лістапада я атрымала 1075 евро. 1 снежня адно за адным мне прыйшлі сумы на 567 і 508 евро. Агулам атрымліваецца прыблізна 1100 евро заробку ў снежні. У пацверджанні сваіх словаў былая працаўніца BYSOL даслала нам скрыншоты грашовых пералічэнняў, якія атрымоўвала за сваю працу. З гэтых скрыншотаў вынікае, што заробкі Святлане пералічвалі з розных рахункаў. Адзін з іх аформлены на сузаснавальніка BYSOL Алексея Кузьмянкова, на імя якога на краундфандынгавай платформе GoFundMe людзі ахвяруюць грошы, каб падтрымаць працаўнікоў фонду і кампенсаваць іхныя выдаткі. На гэты момант там сабралі каля 72 тысячаў еўра з 250 неабходных. Таксама Святлана атрымлівала грошы з рахунку фонду BYSOL, сродкі на якім прызначаныя для дапамогі тым беларусам, якія, напрыклад, страцілі працу з палітычных прычынаў або сем'ям палітзняволеных. Паводле Галузы, непразрыстасць фондавых справаздачаў выклікала канфлікт паміж BYSOL і канадскай дыяспараю. Я ведаю, што канадскую дыяспору не задаволіла тое, што у іх узніклі пытанні да цыфр, якія BYSOL прадстаўляў як справаздачу. І да таго ж канадцы стварылі сваю такую сістэму верыфікацыі фондаў і прапанавалі ўсім фондам запаўняць анкету, там прадастаўляць якіясьці дадзеныя, а BYSOL адмовіўся гэта рабіць. І у канадскай дыяспоры адпаведна знік давер. У канадскай дыяспоры гэтыя абвінавачванні пацверджання не знайшлі. Я б не сказала, што яна адмовілася супрацоўнічаць з BYSOL. Гэта пытанне, я б сказала, як узаемадзеяння двух кампаній. Адна канадская арганізацыя iHelp Belarus хацела ўзаемадзейнічаць з BYSOL на пэўных умовах, але яны не знайшлі паміж сабой паразумення і вельмі, я б сказала, цывілізавана разышліся. У справаздачы фонду BYSOL за жнівень-лістапад вынікае, што на адміністратыўныя выдаткі пайшла 81,5 тысячы еўра. Прычым адзначаюць, што адміністратыўныя выдаткі выплачваюць з асобнага збору. З дапамогай ужо згаданай платформы GoFundMe інстытуцыянальных сродкаў у прыватных ахвяраванняў. Чаму Галуза насуперак гэтаму ў верасні ў снежні атрымлівала пералікі з асноўнага рахунку BYSOL? Паводле Стрыжака, асноўная частка кампенсацыі ў беларусам прыпала на канец восені і снежань мінулага года. У звязку з гэтым фонд мусіў павялічыць шмат верыфікатараў, якія правяралі заяўкі пацярпелых на прадмет сапраўднасці, каб дапамога не трапіла людзям, якія не мелі дачынення да палітычных падзеяў. Грошаў, сабраных на адміністраванне фонду, відаць, не ставала, таму выглядае, што пачалі чэрпаць, у тым ліку і са сродкаў, сабраных на дапамогу пацярпелым. Калі казаць пра тое, колькі ў нас людзей працуе, то гэта каля 30 чалавек. Калі казаць пра нейкія канкрэтныя грошы, то я вам не адкажу, бо гэта такая персанальная інфармацыя. І гэтыя кампенсацыйныя выплаты дазваляюць людзям мець магчымасць жыць у Вільні і, скажем так, нечым харчавацца. Так што гэта не нейкія там супергрошы. І выдаткі на нашу каманду, яны таксама распісаныя ў нашай справаздачы. Са словаў Святланы Галузы, на той момант, калі яна яшчэ была працаўніцай BYSOL, пад дапамогу ў фонд звярнулася прыкладна 3000 асобаў, але фонд дапамог з іх толькі 60%.
Я абвінавачвала ў хлусні, па-першае, таму што ў кастрычніку Андрэй Стрыжак даў інтэрв'ю каналу «Сторона для жизни» і сказаў, што дапамога будзе выплачана ўсім людзям, калі нават грошы закончацца, гэтыя грошы будуць знойдзены і ўсе людзі атрымаюць дапамогу. А насамрэч адбывалася так, што людзям адмаўлялі ў дапамозе, адмаўлялі рэлакантам, якія з'ехалі з Беларусі праз рэпрэсіі, адмаўлялі тым, хто быў звольнены з працы. Каманда фонду жыла ў добрых гасцініцах у Вільнюсе, там Хілтон, Рэдзісон, а людзі у той час не атрымлівалі ніякай дапамогі. Андрэй Стрыжак не адмаўляе таго, што некаторыя людзі не атрымалі дапамогі. Па-першае, паводле яго, не ўсе з іх прайшлі верыфікацыю, а па-другое, некаторых адпраўлялі ў іншыя фонды. Кіраўнік BYSol Soul распавядае, што фонд сабраў для дапамогі беларусаў больш за 3 мільёны 200 тысяч еўра і большая частка гэтых грошай ужо выдаткаваная. Пра шыкоўнае жыццё на народныя грошы кажа няпраўда. Частка людзей жыла і жыве ў нас у гатэлі Хілтон, за якім мы плацім цэлых 500 еўра ў месяц. Калі параўноўваць з іншым жытлом у цэнтры Вільні, то гэта абсалютна параўнальныя кошты. Калі мы кажам пра гісторыі, якія былі раней, то да лістапада і да снежня мы падтрымлівалі людзей, якія выехалі і падаваліся як рэлаканты на дапамогу, і падтрымлівалі людзей, якія былі звольнены па палітычным прычынам. Зараз праграма звольненых перафарматавалася, і яна працуе як праграма дапамогі ў перанавучанні і потым патэнцыйным пошуку працы. Былі людзі, якія вельмі хацелі зрабіць так, каб праграма рэлакацыі была асноўнай у нашым фондзе, каб мы ўсе грошы выдаткавалі на людзей, якія выехалі з Беларусі. Падкрэсліваю, заўсёды падкрэсліваў, фонд BYSol створаны для таго, каб працаваць унутры Беларусі. У цэнтры скандалу апынулася і літоўская дабрачынная арганізацыя «Дапамога», заснаваная беларускай Наталіяй Калегавай, якая эмігравала амаль 20 гадоў таму ў Вільню і мае там бізнес у арэндзе кватэраў. У канцы студзеня літоўскія журналісты абвінавацілі Калегаву ў тым, што яна здавала ўцекачам кватэры па завышаных коштах, а потым прасіла кампенсаваць арэндную плату ў розных фондаў. Паводле згаданай публікацыі Калегава патрабавала аплату з уцекачоў, хоць сцвярджала, што дапамагае ім бясплатна. Мы, ў сваю чаргу, знайшлі шэраг беларусаў, якія звярталіся ў гэтую арганізацыю, але ніхто не пацвердзіў абвінавачванняў. Адзін з іх жыхар Рэчыцкага раёну Міхаіла Трошченка, які звяртаўся таксама і ў фонд BYSol. Але ад мужчыны там запатрабавалі зашмат, на яго думку, доказаў. Я обращался в фонд BYSol. Они требуют какие-то чеки о заработной плате. Говорю, народ, очнитесь, человек долг страны, какие чеки? О чем вы говорите? Меня могли на границе, если бы еще пару дней, я остался в Беларуси, то на меня бы уже уголовное дело завели. Они мне даже сейчас, мама говорила, повестки приходят, но их никто не получает, их отправляют обратно. Потому что меня нету. А милиция приезжала, и они даже до сих пор, вот сейчас на данный момент, и они, получается, мне звонили сюда, в Литву. Кіраўніца фонду «Дапамога» збіраецца падаваць на літоўскіх журналістаў у суд. Это была сложная тема. Мы по основному своему бизнесу потеряли расторжение контрактов. Окей, некоторых, потому что людям не хотелось, некоторым, скажем так, иметь какие-то дополнительные проверки. Окей, мы потратили деньги на проведение аудита, он достаточно смешной, но потому что там деньги пришли, деньги потрачены по договорам помощи, скажем так, людям. Но самое плохое в этом, например, есть компания крутая такая, Rotary Club, которая пообещала нам, не нам, а нашим подопечным, просто телефоны, да, у них же разбитые. И вот, вы знаете, мы пишем, так где же телефоны для наших подопечных? Они отвечают, знаете, у вас теперь такая плохая репутация, что мы не можем передать им телефоны. Такім чынам, калі раскласці скандалы з фондамі па палічках, вымалёўваецца наступная карціна. Фонд BYSol, які дапамагае звольненым, абвінавачваюць у некалькіх рэчах. Па-першае, яны, маўляў, выкарыстоўваюць сродкі, сабраныя для пацярпелых на аплату заробкаў ды іншых адміністратыўных выдаткаў. BYSol тлумачыць, што не сабралі дастатковыя сумы на адміністраванне, а безналежная штату дапамога пацярпелым была больш павольную і менш адрасную. У справаздачы BYSol са жніўня да лістапада пазначаецца, што заробкі працаўнікам плацілі з іншых крыніц, але мы знайшлі доказ, што, нягледзячы на гэта, у верасні Святлана Галуза атрымала грошы з асноўнага рахунку фонда. Па-другое, BYSol закідаюць то, што ён дапамагае не ўсім, хто звяртаецца да яго. Кіраўніцтва фонду адказвае, што BYSol падтрымлівае перадусім людзей, якія застаюцца ў Беларусі. Прычым толькі тых, хто можа даць доказы, што пацярпеў за палітыку.
Беларусам, якіх звольнілі з палітычных прычынаў, яны цяпер прапаноўваюць не грошы, а навучанне і дапамогу ў пошуку працы, бо сродкаў на ўсіх не стае. Дапрычынную арганізацыю «Дапамога», якая падтрымлівае акурат уцекачоў, вінавацяць у тым, што яна зарабляе грошы на арэндзе кватэраў за завышаныя кошты. Для таго ж у арганізацыі быццам падрабляюць медычныя даведкі для таго, каб атрымаць незаконную дапамогу. Але з матэрыялаў літоўскага парталу ЛРТ вынікае, што фальшывую медычную даведку выдалі не праз збіццё, а праз варыкознае расшырэнне венаў. Як нам патлумачылі адмыслоўцы, такая даведка наўрад ці магла служыць падставаю для таго, каб атрымаць грошы ў якасці дапамогі для пацярпелага праз гвалт сілавікоў. Хутчэй толькі апраўдваннем для выезду чалавека за мяжу, маўляў, едзе на лекаванне на выпадак, калі яго б не прапусцілі. Што да арэнды кватэраў, то з тых уцекачоў, якіх мы знайшлі, ніхто грошай за пражыванне фонду «Дапамога» не плаціў. Вераніка Цапкала мяркуе, што шмат неадпаведнасцяў у справах розных фондаў дапамогі можна тлумачыць тым, што іх стваралі вельмі хутка. Арганізатары адразу сутыкнуліся з вялікім наплывам людзей, якім было патрэбнае падтрыманне. Я вижу эту ситуацию со стороны. То, что я видела в тот момент, когда вот эти фонды начали помогать белорусам, действительно, в то время нужна была помощь именно тогда, понимаете, когда, например, если я говорю о своем фонде, который мы зарегистрировали и создали в Латвии, в Латвийской республике, у меня потребовалось больше 2 месяцев, чтобы зарегистрировать юридическое лицо. У меня потребовалось больше 1,5 месяца, чтобы открыть счет на юридическое лицо, потому что я не гражданка Европейского Союза, у нас нет вида на жительство, мы гости в этой стране, да, то есть поэтому требуется, естественно, огромный промежуток времени, то есть, на мой взгляд, 2 месяца – это довольно-таки длительный промежуток времени, принимая во внимание, что людям нужна была помощь, начиная там, с 9, с 10, 11 августа. До рэчы, мы прасачылі лёсы некаторых беларусаў, якія з'ехалі з краіны, каб высветліць, як яны ўладкаваліся за мяжою. Згаданы раней Михаил Атрошченкаў, жыхар Рэчыцкага раёну, ездзіў у Менск на мітынгі. Михаила звольнілі з калгасу, дзе ён зарабляў 350 рублёў на месяц. Цяпер на падобнай працы ён зарабляе такія самыя грошы за некалькі дзён. На данный момент я працую у Литве оператором машинодоения, ну это то бишь доярка, должность их такая есть. Начинал я здесь со скотника, график был с 8 утра до 5, так, животноводом. Ну, это подкидывать корм было коровам, животным, плюс там убрать рабочее место. Ну, за коровы там подгребки, как бы, вот. А сейчас я работаю коровой, и получается график работы с 4 утра до 8, и вечером с 4 вечера тоже, опять же, до 8. 8 дней рабочих, 4 дня выходных. График работы животноводом был 40 евро, а оператором машинодоения 50 евро. 1000 евро вышло у меня за скотником, а вот коровой, когда я получаю, вот у меня за декабрь вышло 800 евро на руки. Паводле Нацыянальнага дэпартаменту міграцыі Літвы ў другой палове 2020-го беларусам выдалі 5739 дазволаў на часовае пражыванне. Раней у МУС паведамлялі, што толькі ў верасні-кастрычніку 10 000 асобаў з'ехалі з Беларусі ў Польшу, 3000 ва Украину, некалькі сотень у Латвию. Статус беженца получили достаточно просто, достаточно добраться до латышской границы в любом месте и обратиться к соответствующему пограничнику, сотруднику пограничной охраны. Есть пособие на еду в районе 3 евро в день на человека, плюс есть продуктовый паёк, который выделяется раз в месяц. Кроме того, также выдается набор косметики, всякие чистящие, моющие, посуда, постельные принадлежности. Былы міністр культуры Павел Латушка канстатуе, што масавая эміграцыя небяспечная з'ява для краіны, але пры гэтым адзначае, што палітычная эміграцыя толькі вяршыня айсбергу. А найвялікшыя страты ў мазгах і руках Беларусь зазнала праз эканамічную палітыку ўладаў, асабліва ў апошнія гады. Калі мы паглядзім за ўвесь перыяд працы, так званай працы нелегітымнага, то Беларусь страціла 1 мільён насельніцтва. На сённяшні дзень па розных падліках афіцыйна, неафіцыйных 700 000 беларусаў працуе ў Расійскай Федэрацыі. Тут за апошнія гады ў Польшы атрымалі статус магчымасць часовага знаходжання 250 000
беларускіх грамадзян. Апошнія паўгода выязджалі тысячы і тысячы ў Польшу, у Літву, у Латвію, Украіну. Гэта ўсё, мне падаецца, вельмі важнае, і да кожны чалавек, кожны беларус, ён важны для Беларусі. Уявіць сабе, што хтосьці з'язджае, а ці ён вернецца. Таму вельмі б хацелася, каб хутчэй прыйсці да вырашэння гэтага крызіса, які створаны нелегітымнай уладай краіны, каб беларусы вярнуліся і зразумела, што не з'язджалі, бо гэта пагрозы для нашай незалежнасці. Чарговыя доследы з допытамі інсайдераў вы можаце паглядзець таксама на Смарт ТВ і ў групах Белсату ў Ютубе ды сацыяльных сетках.